Некалькі выпускаў таму мы падпісалі карцінку для відэа, што ў Беларусі будзе пералом. І зараз ужо Лукашенко кажа, што афіцыйна, што так, будзе пералом, але ёсць пэўныя незразумелыя рэчы. Вядзецца дыялог з амерыканцамі. Выпускаюць ворага Лукашэнкі Сергея Ціханаўскага, які ў многім спрычыніўся да палітычнага ўзбуджэння ў 20-м годзе. Дня не праходзяць тут жа суды, затрыманні, прысуды. Вось навошта было затрымліваць Олега Хаменку, лідара гурта «Палац», божага адуванчыка. Всё это трапляе ў медыі. Ну які тут дыялог? Гэта Лукашенко дзейнічае так непаслядоўна? Ці гэта пракрамлёўская пятая калона спрабуе сапсаваць планы Лукашенко? І калі гутарка пра гэты другі варыянт, то неўзабаве ў Беларусі вось так раптоўна пачнецца вайна, бойня, разніца паміж лукашэнкаўцамі і вось гэтымі пракрамлёўскімі. У эфіры «Карані праблема», усіх вітаю. Вітаю в студыі Аксану Кол, публіцыстку, экс-рэдактарку «Новага часу». Прывітанне. На сувязі з намі гісторык-аналітык Яўген Красулін. Дзень добры. Я не проста так пачаў з гэтай пракрамлёўскай пятай калоны. Гэта бомба, якая можа выбухнуць у кожны момант, так? У момант Z, таму што кнот гэтай бомбы будуць падпальваць з Крэмля. У Лукашэнкі з Расіяй не ўсё ў парадку. Увага! Сённяшняе становішча з вайной у Европе не будзе працягвацца бясконца. Все идет к какой-то большой глобальной сделке, каждая сторона хочет получить максимум. Как в футбольном матче, когда до финального свистка арбитра остается буквально несколько минут, все спешат, все торопятся, хотят гол побыстрее забить. Максімум для Пуціна – гэта экспарт агрэсіі ў спадзеве дасягнуць мэтаў. Украінцы з цяжкасцю, але трымаюцца. Расія набліжаецца да эканамічнага краху, але Пуцін не стане пагаджацца на сканчэнне вайны да апошняга. Гэта пагроза палітычнай дэстабілізацыі рэжыму ФСБ. Падчас вучэнняў Захад-2025 ці ў нейкі іншы момант нас хацелі б скарыстаць як вастрыё для чарговай агрэсіі, што па-за інтарэсамі беларусаў і нават Лукашэнкі. Бурсючка, калі за вушкам чухаюць, это не гаворыць пра тое, што яго не з'ядуць. А Лукашенко вырашыў, што яго проста гадуюць, таму што ён такі склаў. Лукашенко манеўруе. У чэрвені яго прыняў Сі Цзіньпін, які, здаецца, не хоча вайсковых сцэнароў у Беларусі. А праз некалькі тыдняў пасля кітайскага адчаявання ў Менск наведаўся амерыканскі генерал Кіт Келах, спецпрадстаўнік Трампа. Што задумаў Лукашенко? Расейцы хвалююцца. Прыгадаем, што ў дзень прылёту амерыканцаў у Менск не запланавана імчыць чалавек Пуціна Бастрыкін, шэф следчага камітэта РФ. Бастрыкіну падыгрывае камандуючы ўнутраных войскаў МСРБ Карпянкоў, вывешваючы расійскі трыкалор на іспытах крапавых берэтаў. А кіраўнік Рады бяспекі РБ Вальфовіч зноўку палохае свет арэшнікам у Беларусі. Амерыканцаў гэта не спыняе, пра нешта гавораць, дамаўляюцца. У хуткім часе пасля Келага ў Менску аб'яўляецца ўжо сам Пуцін, як бы запланавана ў межах саміту ЕАЭС. Нагадаем, што да Пуціна і Бастрыкіна яшчэ ў красавіку прамацаць глебу прылятаў Нарышкін, кіраўнік пуцінскай вонкавай выведкі. У траўні адбыўся незапланаваны візіт пуцінскага міністра абароны Белоусова. Они выполняют поручения Путина. Путин часто не передает сам эти послания Лукашенко, он отправляет своих посланников, чтобы они как-то деликатно ему что-то донесли. Гэта сведчыць, што нешта далікатнае з удзелам Беларусі ў Крамлі спланавалі, але ў хітрым вусатым партнёры расейцы не ўпэўненыя. Патэнцыйная вайна ў Беларусі і эканамічная дэстабілізацыя могуць ударыць па Лукашэнку не тое, што балюча, а нават фатальна. Ці будзе Крэмль прадпрымаць дзеянні па Лукашэнку? Будучыня абяцае быць цікавай. Хай Карпянковы там кажуць пра арэшнікі, не буду ўжо ў рыфму казаць. Вось, гэта ўсё лухта. Галоўнае, што ў галаве у Лукашэнкі і ў Пуціна. А ў іх у галаве вось гэтыя магутнейшыя бомбы амерыканскія, якія прабіваюць дахі бункераў, на якія б там метры яны не былі заглыбленымі. І вось гэта прымушае іх думаць, а што рабіць далей. Прычым яны ў цэйтноце. Вось з гэтым выпрацоўкай гэтай рашэння
у іх цейтнот. Таму і такія падчас супярэчлівыя манеўры і супярэчлівыя, но рэзкія заўвагі і выказвання, як пра тыя ж пераломы. І яны цяпер у іх вельмі сур'ёзная сітуацыя. Які шлях яны абяруць у гэтай сітуацыі далейшы, ну, казаць нельга. Ці яны, скажем так, пойдуць не толькі Лукашенко са сваімі сігналамі на захад, што ўсё, хлопцы, мы вам не чужыя, давайте мірыцца, ўсё. І Владзімир Владзімирович таксама з гэтым пойдзе. Ці яны пойдуць усё ж такі на эскалацыю, на закукліванне, на тое, што яны скажуць Трампу, добра, мы спыняем усе баявыя дзеянні, вось замаражваем па гэтай лініі сутыкнення. Ну і давайте ўсё. Далей здымайце санкцыі, далей будзем гандляваць. Ну і у падтэксце паміж радкамі, што будзем напампоўваць цягліцы, будзем рыхтавацца да наступнага, больш падрыхтаванага, больш асэнсаванага раўнду бітвы з захадам. Вось прыкладна, я думаю, такія настроі зараз у іх пануюць. Спадарыня Аксана, бачу, што вы усміхаецеся. Вы не верыце, што ў Лукашэнкі з Пуціным там сур'ёзны разлад. Чаму? Я вам хочу сказаць, што гэты траянскі конь гарцуе з 94-го года па Беларусі. От вы все на пажылога чалавека. Часам больш, часам менш. І як толькі сканчаюцца грошы у каня гэтага, адразу ўзнікаюць нейкія такія памкненні, пагаварыць там з кімсьці яшчэ. Але ў прынцыпе справа не ў тым, што зараз Лукашенко там все будзе пералом, і мы пачнем жыць, як, не ведаю, там Швейцария. 19-го, да? Не, ну, такога не будзе ніколі. У прынцыпе, зварота да часу там 2006 ці 2011 ці там 19 года не будзе ўжо ніколі. Бо гэта логіка развіцця такіх рэжымаў, і спыненне рэпрэсій раўно страта ўлады. І гэта як бы відавочна. А ўлада гэта адзінае, што трэба Лукашенко. Спадарыня Аксана, але страта ўлады — гэта вайна ў Беларусі, калі агрэсія з нашай тэрыторыі, вялізныя рызыкі, так? Гэта эканамічны калапс у Расіі, а Беларусь пад санкцыямі, і таксама будзе бяда. І гэта таксама траянскаму каню, пра якога вы зараз сказалі, не патрэбна. Дарэчы, беларусам таксама не патрэбна. Вы верыце, што от ёсць пятая калона ўнутры краіны, так, пракрамлёўскія генералы, якія Лукашэнку перашкаджаюць і могуць выканаць загад Пуціна, можа быць, і на ліквідацыю? Што ёсць пятая калона, безумоўна ёсць. І я так думаю, ну 10-50/50, а можа нават і больш, сілавы блок, ён прарасійскі. Хапае, канешне, і адэкватных, нармальных людзей, але хапае і адмарозкаў. І зараз вось Лукашенко, мне яго па шчырасці вельмі шкада, бо ён зараз у чарговы раз у такой пасцы, калі любы крок можа значыць не проста страту ўлады, а страту жыцця. Дарэчы, у гісторыі, ну, ён так, конечно, параўнанне не зусім карэктнае такое, быў такі дыктатар інданезійскі Сукарна, і ён у свой час дагуляўся са сваімі саюзнікамі, старэйшым братам японцамі, што ва ўзросце 69 гадоў раптоўна памёр. Навічка далей. Дасюль ходзяць да чуткі, што яго проста атруцілі, менавіта японцы. Таму вось такі сцэнар таксама верагодны. У сённяшніх умовах наўрад ці, ў прынцыпе, камусьці Лукашенко можа давяраць нават уласным дзецям. Ну, можа толькі Умку. Умка сапраўды яго любіць, і гэта на сёння адзіная жывая істота, якая гатовая дзеля яго на ўсё. Галоўны ідэолаг у Беларусі Перцоў некалькі год таму быў маленькі чалавечышка, зараз цэлы намеснік кіраўніка адміністрацыі прэзідэнта, так? Праходзіў з'езд, даруй Божа, партыі Белая Русь, і выступіў Перцоў і расказаў пра траянскага каня ў шэрагах рэжыму. І гэты траянскі конь — гэта не якія-небудзь БЧБшнікі, гэта вось гэтыя рускаміраўцы, цытата, так? Мимикрируя под патриотов, стали формироваться псевдопатриотические ячейки, они финансируются из-за рубежа и нацелены самым главным образом на реализацию деструктивных политических замыслов в следующий электоральный период.
ты яшчэ дажыві да гэтага перыяда. Зараз праз тыдні можа такое пачацца, што мама дарагая. Таму што это таксама сур'ёзныя людзі ў шэрагах гэтых рускаміраўцаў. Это Мікалай Карпенкоў, генерал, які тут ужо рыхтуе нейкіх новых палітыкаў, там палітычныя партыі і гэтак далей. Вальфовіч, значыцца, Муравейка, кіраўнік генштабу. От людзі такого кшталта. Магчыма, увогуле увесь сілавы блок, вы пра гэта сказалі. Там же ж ён тасуе сваю вертыкаль, а там ніводную асобу не замяняюць. Звярніце на гэта ўвагу. Спадар Еўген, вы дапускаеце, што можа пачацца міжусобіца паміж лукашэнкаўцамі і рускаміраўцамі ў Беларусі хутка крывавая? Можа быць сварка толькі за тое, хто больш любіць Маскву і Крэмль. 15-й год, так, тое, што прывяло нас до 20-го, тое, што цяпер дае магчымасць казаць, што ні халеры Лукашенко ніколі не збочыць са свайго маскоўскага трэку, вось гэта доказ. Яму далі ўсё, з яго знялі санкцыі. Усё, ідзі, мілуйся з заходнімі палітыкамі, шлях адчынены. Вайсковую падтрымку яму не далі, а ў Пуціна былі агрэсіўныя планы. І што ты зробіш? Чаму Лукашенко так прывязаны да Масквы? У тыя ж 90-е гады нарадзілася версія, якая, я думаю, слушная і адпавядае псіхалагічнаму партрэту Лукашэнкі. Яму намалявалі вялікую моркву у выглядзе маскоўскага пасаду. Вось, маўляў, ідзі, Саша, давай інтэгравацца, адзіная дзяржава. Будзеш шэфам, бонзам, галоўным. Так, і ён галоўны. І вось усё, у Сашы вочкі затміліся. Вось зноўку, для яго, як Аксана казала, галоўная ўлада. Вось, канечне, Беларусь для яго маленькая. З гэтага, дарэчы, выцякае, на мой погляд, ягонае стаўленне да Беларусі і беларусаў. Гэта для яго стартавая пляцоўка і той актыў, які ён на сподачку з блакітнай каёмачкай прыпаднясе свайму расійскаму электарату ці там вежам Крамля, які за яго. Для Расіі цяпер што? Вось, вы ж, Яўген, самі прызнаеце, што у Расіі вельмі цяжкая сітуацыя эканамічная, перспектывы яшчэ горай, у Беларусі таксама не лепей. І вось тут проста жыццёва неабходны вось гэты глыток паветра, каб прыадчыніць фортку на захад, каб адтуль, зноў штосьці такое пачало кропаць, там у выглядзе, не ведаю, хаця б мікрачыпаў для ракетаў, вось, каб знялі вось гэтыя санкцыі хаця б з Беларусі. І тады, улічваючы адсутнасць межаў мытных, дзякуй Богу, паміж Беларусі і Расіяй, усё гэта зноў пайдзе ў расійскі ваенна-прамысловы комплекс, каб адтуль паляцець ва Ўкраіну. І, уласна кажучы, вось гэта галоўная задумка ўсіх гэтых манеўраў. Пакуль што. Но вось па гэтых заявах з пераломамі, я думаю, у іх там таксама падгарае. Яны зразумелі, што манеўры прынамсі не на 100% будуць эфектыўнымі. І яны нешта падазраюць такое, што будзе, канешне, ім горача. Я раскажу одну гісторыю, якая здарылася задоўга яшчэ і да прэзідэнцкіх выбараў да сяго. Гэта быў 91 год, калі Гарбачоў увёў пасаду прэзідэнта СССР. І Лукашенко, тады яшчэ проста дэпутат, патэлефанаваў на управкам Комсельмаша і папрасіў, каб яму арганізавалі сустрэчу з рабочымі. Над ім пасмяяліся і сказалі: Саша, якая сустрэча, ты што, навошта? Ну што, кажа, не чулі, што будзе прэзідэнт СССР, я хачу быць прэзідэнтам СССР. І хлопцы пасмяяліся, напісалі аб'яўку сустрэчы з кандыдатам у кандыдаты прэзідэнта СССР, а ён прыехаў і размаўляў. І вось гэта прэзідэнт СССР, гэта была яго мара такая крыштальная. І ён вось да яе ішоў, і на фоне Ельцына, які ўжо быў ніякі на той момант, у яго ўсё больш і больш надзея загаралася. І раптам я ухожу. Так. Таму гэта, канешне, быў такі удар, але саскочыць ужо было немагчыма. Занадта шмат усяго было завязана на гэта, і тым больш саскочыць пры Пуціну, гэта ўжо было немагчыма. Таму тут моркву яму не паказалі, ён сам яе пасадзіў. А што тычыцца Келага, то я не думаю, што Келаг прыляцеў, каб абмяркоўваць справы беларускія. Ён прылецеў менавіта абмяркоўваць справы расійскія і менавіта магчымасць перамоў Расіі і Украіны.
і можа быць так трохі прамацаць пазіцыю Пуціна менавіта для таго яе і даносіў Лукашенко. Так яны ж Таму- могуць пагаварыць з Пуціным наўпрост у любы дзень. Я думаю, што для Трампа гэта ўжо такі мувітон, ужо колькі можна гаварыць, да, як бы падае. Ну, плюс да гэтага такі своеасаблівы бонус для Трампа, які паўсюль, прабачце, абгадзіўся. Ну, а тут хаця б Ціхановска выпусціў. Менавіта таму і з'явіўся гэты надпіс, да, там «Дзякуй Трампу», вось Ціхановскі. З Ціхановскім тут наогул так цікава, бо я думаю, што гэта такая прадуманая камбінацыя Петкевіч, якая разлічвала, не ведаю, ці атрымаецца менавіта на раздрай у апазіцыі, на тое, што зараз пачнецца перацягванне, да, на сябе Сергеем усяго, і Святлана як такі палітычны суб'ект згубіць свае пазіцыі. Таму тут такая многахадовачка, якая можна было выпусціць каго заўгодна, правда? Бабарыку, чаму не? Як бы і Маскве, і не Маскве, і штатам, а выпусцілі Ціхановска. Ну тут СМІТ уплываў на справу, это памочніка там што-то, дзяржсакратара, які на сувязі, ну, маглі СМІТа папрасіць наўпрост. Спадарня Аксана, ну я хачу у вас пытацца, датычна Сергея Ціхановскага. Яркая, харызматычная асоба, глядзіце, якія прагляды відэа і гэтак далей. Выходзіць, значыцца, я буду ламаць гэты рэжым, гаворыць, у гэты момант, так? Мне так здаецца, палітвязням у моманце там унутры краіны пасля гэтых словаў лягчэй не стала. Тым не менш, вот такія рашучыя заявы, давайце душыць санкцыямі, значыцца, на што, напрыклад, Валер Кавалеўскі, дыпламат, сказаў, слухай, дык цябе ж самога выпусцілі у межах там нейкага дыялогу, так, а не як наступства нейкага душэння. Вот што вы думаеце пра такія вось заявы Ціхановскага, што ён тут будзе ламаць? Выпусцілі, і гэта і ёсць наступствы душэння. Без санкцый нічога наогул бы не было. На нас просто бы ўсе забыліся, і, ну, я не ведаю, што бы зараз было ў нашай краіне. Што тычыцца санкцый, я тут не просто на 100, я на 200% за. І гэта не таму, што я тут, як бы, сосці сказаць, вам тут лёгка, вы сидзіце, а мы вось там. У мяне фактычна усе мае знаёмыя і родныя, яны засталіся ў Беларусі. Я тут адна. І я ведаю, што там адбываецца і як. І толькі санкцыі і даюць магчымасць хаця бы вось тыя кубкі людзей, якіх выпускаюць, да, чакаць на свабодзе. Толькі яны даюць. Просто уявіце сабе, да, вось, ну так, не гледзячы там ні на тое, што адбылося ў 20-м, ні ў 22-м, Беларусь як жыла, так і жыве. Да? Ніякіх санкцый, нічого не так. А які сэнс тады кагосьці выпускаць? А не выпускаць немагчыма, не пасадзіць немагчыма. Бо зноў жа гэта логіка развіцця такіх рэжымаў. Ёсць пэўная стадыя, калі рэпрэсіі пачынаюцца, і гэты махавік толькі раскручваецца, ён не спыніцца. Спыніць яго можа толькі два варыянты, да? Ці сапраўды вось прабілі саркафаг, там, ну, умоўна кажучы, бункер, да? Ці памёр Лукашенко. І тады хто б не прыйшоў на яго змену, ну, калі гэта не Расія, безумоўна, да? Калі не танкі расійскія, то тады все роўно адбудуцца нейкія змены. І, магчыма, тады будзе поўная амністыя, і людзі змогуць вярнуцца, і людзі змогуць выйсці. Але гэта такі фантастычны сцэнар, што, ну, хаця, зноў жа, да, здарыцца можа ўсё, што заўгодна. І тут пачнеш верыць нумеролагам, які вось па нумералогіі гэты год, ён такі вызначальны, крытычны, і ён будзе вызначаць наступны перыяд. Ну, вось тое, што адбываецца зараз, скажа сапраўды. І без нумеролагаў, па-мойму, зразумела, што это вызначальны зараз год. Шаноўныя гледачы, я зноўку хачу вас, заклікаю вас, ну, напісаць ваше меркаванне, аформіць, каму гэта бяспечна, все-таки санкцыі, душыць санкцыямі, не душыць санкцыямі, ці ўвогуле это не важна, пад геапалітычныя чыннікі прывядуць да пераменаў. Цікава ваше меркаванне датычна Ціхановскага, так? Я хачу сказаць, што былі ў гісторыі выпадкі, так, калі ну, такія вось пасіянарныя людзі
пасля шматгадовага сядзення ў вязніцах рабіліся вельмі аўтарытэтнымі палітыкамі. Вот невялікая, здавалася б, дзяржава Уругвай, Хосе Мухіка, так, на ўвесь свет вядомы прэзідэнт, самы бедны прэзідэнт у свеце называлі. У яго так каштоўнасці памяняліся падчас сядзення, там пераасэнсаваў і вельмі прыстойным лідарам стаў. Я ведаю, у мяне частка сям'і жыве ва Уругваі. Спадар Яўген, я хачу зараз спытацца ў вас, перайсці да метада гістарычнага параўнання. Таму што мы тут абмяркоўваем пералом, не пералом, а Александр Рыгорович, значыцца, са сваімі вельмі сур'ёзнымі амбіцыямі ён пры ўладзе застаецца, колькі это будзе працягвацца. І бывалі ж розныя прыклады. Вот быў такі вот майстар баланса Салазар у Партугаліі. Прытым яшчэ вот ён такой аўтарытэтнай асобай у гісторыі Партугаліі застаўся. Гэты Салазар, гэты рэжым цягнуўся з 32 года па 68, калі Салазара, ну, уже не стаў ён пры ўладзе, і 6 гадоў пасля, 42 гады. Усяго, бачыце? 42 гады? Усяго! У гістарычнай перспектыве гэта нічога. Лукашенко перасядзеў Сталіна. Сталін колькі там, 30 год быў пры ўладзе. Гэты ўжо, які 32 год ідзе, так? Першы. 31 все-таки. Угу. На 94. Калькулятор у мяне быў кітайскі, слухайце. Вось. Ну, гуманітары, що з нас узяць? Да. Ну, слухайце, перасядзеў Сталіна, это факт. Спадар Яўген, нам 11 год чакаць? Вось, зноўку, канечне, разумею гэтае пытанне. Калі ж нарэшце скончыцца? Магу казаць, што тут можна сказаць, што адбудзецца, і можна казаць, калі адбудзецца. Толькі гэта не будзе звязана паміж сабой. Можна казаць, што там 12 снежня 2025 году кропка, а далей можна сказаць, што падзе рэжым Лукашэнкі. Вось рэжым Лукашэнкі падзе. Но ў які дзень ён падзе, ніхто не можа казаць. Я не думаю, што гэтаму рэжыму засталося вельмі шмат. Бо зноў і нават не праз там здароўе ці што-небудзь яшчэ. Просто гэты рэжым ужо вычарпаў усе свае рэсурсы. Расія таксама вычарпала свае рэсурсы. І вось цяпер яны, як я ўжо казаў, стаяць вось на гэтым, скажем так, на гэтых ростанях, а далей куды ісці з тым багажом, які яны назапасілі. Тут, канешне, яны і так добра пратрымаліся вось з пачатку паўнамаштабнай вайны супраць Украіны. Там шмат хто выказваў такі аптымізм, што падзейкі-то паскорыліся. І, зразумела, яны паскорыліся не на карысць Лукашэнкі і Пуціна. І, ну, уласна кажучы, канешне, таксама мала хто чакаў, што вось пратрываюць яны да 25-го году, ну, там на зубах вылезлі, дзякуючы таму, што, ну, і зноўку заходнія краіны не спяшаліся там дапамагаць, не ведаюць, што рабіць з Расіяй, сапраўды так. Адзінае, што я не пагаджуся, што ў 90-х гэтае пытанне стаяла. Якраз у 90-х, наадварот, Захад вельмі прыязна ставіўся да Расіі, вельмі давяраў ёй, вось, быў гатовы прыняць ва ўсе свае кампаніі. Расія, як высветлілася, не гатова да гэтага. Ну, менавіта таму, што быў ядзерны патэнцыял, толькі для гэтага, а не таму, што ім так хацелася палюбіць Расію. Ведаеце, тут ядравы патэнцыял іх вельмі палохаў, калі ён знаходзіўся не на тэрыторыі Расіі, а калі усе рэспублікі, дзе ён быў, вывелі ці знішчылі свае гэтыя арсеналы ядравыя, Захад вельмі супакоіўся, быў вельмі задаволеным. Цяпер так, цяпер, дарэчы, я думаю, там задумваюцца, што рабіць з гэтым арсеналам, падлічваюць там, колькі ракетаў стартуе, колькі ракетаў выбухне на старце яшчэ, увогуле, колькі там будзе перададзена сігналу, і думаюць, ці хопіць у іх спецназу на тыя кропкі, вось, якія тэарэтычна могуць быць яшчэ боездольнымі, каб іх накрыць і увогуле не дапусціць ніякіх пускаў. Ці спецназ, ці ракеты тыя ж, вось. Но, зноўку, калі вяртацца вось да пытання, колькі гэта яшчэ працягнецца, ну, вось цяжка казаць. Гэты год ці іншы, но не думаю, што гэта доўга. І вось калі спалучыць гэтую тэму з тэмай Ціханаўскага, як яго адпусцілі,
запусцілі вось гэты цудоўны наратыў. Ах, слухайце, трэба ж гэта, яму трэба адпачыць. Ну і свергі, ну людзі же, што вы робіце, навошта вы чалавека катуеце, яму трэба вось легчы там у шпіталік, хай ім псіхолагі займаюцца. Гэта, ведаеце, у меня адразу такая метафора ўзнікла, і льва, значыць, патрымалі за краткамі, прывезлі ў савану, каб адпусціць, ён там бачыць гэтых сочных антылопаў, якія пасвяцца, вось зараз я выскачу, парву іх, адчыняюць клетку і кажуць, слухай, ты нет, ты пакуль палежы. Вось антылопы мы ўсё разумеем, ты іх парвеш, ну пакуль палежы, месяц другі адпачне, вось траўку пакушай. Вось, так што ты гэта, спакойна. І якраз вось Ціханаўскі не пагадзіўся з такой роляй гэтага ільву, якога спрабуюць пачаставаць траўкай. Ён чалавек, які рвецца ў бой. Вось я прысутнічаў на гэтым мітынгу ў суботу. І я бачу, што Сергея гэта вось проста падпітвае энергетыкай. Вось гэтае абшчэнне з людзьмі, ягоныя прамовы, рэакцыю ў адказ. Гэта тая атмасфера, у якой ён жыве. Гіганцкая, канешне, памылка, но рэжым увогуле не коціць з сям'ёй Ціханаўскіх. То жонку зарэгістравалі з дуру і потым выпусцілі яе за межы. Дарэчы, вось ёсць вельмі цікавая паралель гістарычная. Гэта 1910 год у Мексіцы. Там быў такі дыктатар Парфірый Эдес. Значыць, і Парфірый Эдес, ён якраз кіраваў каля 30 год. Ужо абяцаў, што ўсё, ён стары, ён больш не будзе прэтэндаваць на прэзідэнцтва. Вось у 10-м годзе дарогу маладым. Яму паверылі, павяліся, вось як нашы ў 20-м годзе. Мадэра вылучыў сваю кандыдатуру, багаты чалавек, ну, скажам, не тое, што Ціханаўскі бліжэй, можа, нават да Бабарыкі па сваім характары. Но, тым не менш, Ціханаўскасць у яго там потым прысутнічала. Вось, Дыяс не вытрымаў. Перад галасаваннем, як Ціханаўская з Бабарыкай, ён кінуў Мадэру за краты. А потым зрабіў дурасць, адпусціў. Той адразу шасць у Вашынгтон, і там з прыступкаў Вашынгтонскага абкаму заклікаў мексіканцаў да рэвалюцыі. Вось проста зноўку, як Сергей Ціханаўскі. Да я парву іх, казаў Мадэра. І прызначыў, дарэчы, дакладную дату, 20 лістапада 10-го года. Вось зноўку, колькі адважных мексіканцаў, барацьбітоў за свабоду сваю, выйшла на вуліцы і пайшлі змагацца з дыктатурай 20 лістапада 10-го году. Вось на ваш погляд, на ваше меркаванне, колькі? Гэта ж не беларусы, так? Гэта гарачыя лацінаамерыканцы. Ну, выйшла пару сотняў. Нуль. Ніхто не выйшаў. Уявіце, якая была рэакцыя, калі б тады існаваў інтэрнэт. Вось, скажам, гэтыя ўсе благасферы мексіканскія, так? Які-небудзь фейсбучак мексіканскі. Ой, як бы там троллі скакалі на гэты конт. Можа, і забылі ўсе пра Мадэру, дзякуй Богу, не было інтэрнэту. Таму рэвалюцыя паступова ўсё ж такі раскруцілася. І вось прайшло, значыць, з 20 лістапада, колькі там прайшло, паўгады атрымалася, і ў траўні 11-го году Парфірый Эдес накіраваўся ў падарожжа. Доўгае, пешае, эратычнае. І вось тут зноўку усе Ціханаўскі казаў, што ён знішчыць, зламае гэты рэжым. А усе там за гадзіннічкі схапіліся, ну давай, калі гэта будзе, паказвай. Паказаць немагчыма. Ты прызначыш рэвалюцыю, яна не адбудзецца ў тую дату, якую ты прызначыў. Але гэта не значыць, што яна не адбудзецца. І вось тут яшчэ адна гістарычная паралель з вашага дазволу. Ну, хутчэй такая яна фантазійная, гэта паралель з гісторыі баявых мастацтваў Усходняй Азіі. У Кітаі была школа баявых мастацтваў. Значыць, і быў там адзін вучань. Усе там вывучаюць удары, складаныя звязкі, усё, вертушкі. А гэты дурань, ну, ні на што не здатны. Дык вось майстар школы казаў гэтаму дурню, вось павешу я табе цыноўку і бей, просто удар вось гэты бей, адпрацоўваў на ёй. І гэты дурань пайшоў адпрацоўваць гэты удар. Прайшло шмат год, майстар памёр, а гэты дурань усё адпрацоўвае просто удар. Усе вучні пайшлі наперад, развіваюцца, і тут, хоп, вандруючы майстар прыходзіць у гэтую школу і кажа, давайте, пакажыце, што ўмееце. І адразу сходу пабіў новага майстра, пабіў старшых вучняў,
Вось на наступны дзень кажа, хто там герой можа выйдзе супраць мяне, і гэты дурань кажа, ну давайте я выйду. Яму, ды куды ты пабіў усіх нашых? Не, давайте я выйду. Праз некалькі секундаў пасля таго, як пачалася вось гэтая бойка паміж імі, вось гэтага прыблуднага майстра на насілках зносяць з рынгу, і той толькі мармышын, што ты будзеш рабіць? Ты б'еш рукой, ён руку абрубае, б'еш ногой, ногу абрубае. Бо калі ты не ведаеш там нейкіх складаных гэтых палітычных усіх крокаў, калі ты 5 год быў не ў тэме, но толькі адпрацоўваў один удар, то ты каштуеш больш за любога майстра, які гэтыя 5 год вастрыў там нейкія іншыя свае прыёмчыкі. І такім чынам, як бы там не ставіліся да заяваў Ціхановскага з іроніяй, я думаю, лепш паставіцца да гэтага сур'ёзна. Бо чалавек, ён можа ўплываць на людзей. Ён збірае аўдыторыю. Вось тэлекампанія АРД нямецкая узялі інтэрв'ю, 10 мільёнаў праглядаў. 10 мільёнаў праглядаў. І гэта ўсё можа спрацаваць вельмі нечакана для нас. Вось па яму будуць біць, а ён будзе адсекаць проста ўсё, усе гэтыя удары. Зноўку, гэта ўсё даволі так тэарэтычна. Но хто яго ведае, як гэтая тэорыя будзе ажыццяўляцца на практыцы? Бо зноўку, вельмі шмат непрадказальных. Глядзіце, спадар Евген ужо загаварыў пра, значыцца, баявыя тэхнікі. Штосьці яны там от этой дым-сілы ў Вільні, што Метафорычна. трэніруюцца яны там па праграме Я марскіх готова. коцікаў. Я готова долучыцца. Вы бачыце, шаноўныя гледачы, якая дужая насамрэч апазіцыя і стратэгію маюць. Ну там не на 12 снежня 25 года можа быць. У таямніцы это трымаецца і пакажуць Кузькіну маці. Ну што ж, гісторыя пакажа, як это ўсё будзе. Спадарня Аксана, я паглядзеў вашыя соцсеткі і пабачыў пост пэўны час таму. Вы ж зооабаронца, і у вас у Беларусі засталіся сабакі. І што вот так вот шчымлівы быў пост, што вы вот вельмі хочаце вярнуцца да сваіх сабак, пабачыць іх. Ну вы спадзяецеся все-таки на тое, што магчыма будзе гэта рэалізаваць у хуткім часе, там, а не праз 11 год. На што вы разлічваеце? Ну, па-першае, на тое, што я вярнуся, безумоўна. Як кажуць, да, я столькі генсекаў перажыла, што я гэтага не перажыву, ці што. Вось, я памятаю ўсіх, там, Брежнева, Черненко, Андропова, ну, так што тут не праблема. Але я вярнуся, да, да гістарычных такіх, гэта логіка развіцця такіх рэжымаў. Іншага шляху няма. І 11 гадоў у Лукашэнкі таксама няма. Таму я вярнуся, і я ведаю, што людзі заўсёды хочуць пачуць нейкую дату, да, там вось, каб была нейкая мэта і такое. Вось я ж не палітык, магу сказаць все, што заўгодна, правда, таму я скажу, што ў 27 годзе Беларусь ўжо будзе іншай краінай, і мы вернемся, і спадзяюся, значная частка нас вернецца з эміграцыі, і будзем будаваць краіну, якая паўстала ў 20-м, якую спрабуюць задушыць, але яна будзе. І просто узгадаю такі эпізод. У жніўні 20-го я была ля Крэсціна, размаўляла з людзьмі, якія стаялі па рэчы, ось тыя, каго затрымлівалі. І была такая кампанія, 2 хлопцы, 2 дзяўчыны, яны там былі у тыя страшныя дні. І напрыканцы размовы хлопец запытаўся: скажыце, калі ласка, ну гэта ж сёння дарма, штосьці зменіцца? А хлопцам так, ну, можа, гадоў па 25, я кажу: хлопцы, канешне, зменіцца, я 25 гадоў гэта веру. Таму, безумоўна, зменіцца. І нават, ну, если сказалі, да, там 42 гады, з улікам гістарычнай перспектывы гэта нішто, і такія рэжымы ў прынцыпе не могуць існаваць доўга, бо у іх вычэрпваецца рэсурс. Таму, як бы, канешне, вярнуся. Адзінае, што, ну, не ўсе сабакі, канешне, дачакаюцца. У мяне там сабака ёсць, якой амаль 15 гадоў. Ну, але вярнуся,
І я думаю, што яшчэ абавязкова буду хадзіць на суды над усімі тымі, хто катаваў беларусаў. Ну, дай бог вашаму сабаку до 30 дажыць, і будзем пра яго там перадачы здымаць, ці до 40 гадоў, да? Забаўляльнае шоу ўжо ў іншай Беларусі. Я таксама падзяляю гэтую пазіцыю, што мы даволі хутка вернемся, і 40 год гэты рэжым не будзе існаваць. За адным выняткам. Гэты рэжым можа захавацца на такі тэрмін, калі цяпер атрымаецца здзейсніць пералом і замест працягу гэтай палітыкі, у тым ліку санкцыйнай, у дачыненні да рэжыму, і палітыкі твёрдай пазіцыі у дачыненні да яго, што не проста вызваленне палітзняволеных, якіх ты набярэш у любы момант і працягваеш набіраць новых, а калі спыніш рэпрэсіі, адпусціш зняволеных і правядзеш свабодныя і справядлівыя выбары. Апошняе можаш не выконваць, гэта абяцала Святлана Ціханаўская здзейсніць, яна гэта правядзе. Толькі ў такім выпадку ён не прасядзіць 40 год. Калі, скажам, пералом будзе у іншы бок і Лукашенко Ферштейры здолеюць пераканаць, што дыпламатыя ўсё вырашыць, ён же выпускае палітвязняў, выпусціў яшчэ 16 чалавек, там невядома колькі з іх палітвязняў. Гэта ж гуманізм. І тады ў яго з'явяцца, канешне, шансы і перасядзець 12 снежня 25 году, і 27 год, і 30 год, цалкам імаверна. Іншая справа, што можа ён не расійскі рэсурс знойдзець, хутчэй за ўсё застаецца расійскі. Можа яго з захаду будуць падкармліваць, як яго падкармлівалі там у 15-16 годзе, як яго бывала падкармлівалі раней, тымі самымі грантамі, якімі ён зараз гнабіць апазіцыю, хто галоўны грантапалучальнік быў ён. І тады, калі адбудзецца гэты пералом і захад зразумее Лукашэначку, тады у нас, канечне, шансаў мала, як і ў Беларусі, як я страшуся ва ўсходняй Еўропе таксама. Мая стаўка на тое, што будзе масавы выпуск палітвязняў, але гэтым працэсам замінае гэта прарасійская 5-я калона, і таму будуць аперацыі па гэтай 5-й калоне. Там людзі будуць вылятаць, ці не людзі, з 12-х паверхаў, і, значыцца, і паміраць як Макея. Яны ж Макея знішчылі, так? Будзе помста, так? Бумеранг вернецца там. І, магчыма, суды, магчыма, хтосьці там разбежыцца. Такого кшталту будуць падзеі, а амерыканцы, там, кітайцы і падтрымаюць у гэтай справе. Мне здаецца, такого характару будуць змены, а там паглядзім. Лукашенко, ён ужо пажылы чалавек, з кепскім здароўем, таму 40 год наўрад ці это все пратрымаецца. Ключавое слово тут здаецца. Я б вельмі не хацела, каб адбыўся менавіта ваш сцэнар. Не таму, што я не хачу, каб людзей выпусцілі, безумоўна, да, але зноў жа выпусцілі 16, пасадзілі 30. Так сабе арыфметыка. І гэта тэндэнцыя зменіцца. Канешне. Па-першае, так я б гэтага не хацела, бо гэта сапраўды будзе значыць, што рэжым закансерваваўся. І гэта значыць, што той Беларусі, у якой я б хацела жыць, прычым хацела жыць яшчэ 30 гадоў таму, ужо не будзе, на жаль. І таму я лічу, што ўсе тыя, хто зараз заклікае менавіта з боку апазіцыі, як бы апазіцыі, заклікае да перамоваў і да зняцця санкцый, гэта па меншай меры карысныя ідыоты. А збольшага гэта ўсё ж такі людзі, якія служаць не Беларусі. Адзін з такіх карысных ідыотаў я. Таму што я бы з задавальненнем сёння пасадзіў бы ў межах гэтай праграмы людзей знутры Беларусі і людзей з замежжа, каб проста была магчымасць пагаварыць. Яшчэ раз кажу, у мяне все мае знаёмыя і родныя ў Беларусі, і я вельмі добра ведаю, што там адбываецца. Больш за тое, калі мы ўзгадаем тых жа сабак, і сёння, напрыклад, мех корму 18 кілаграмаў каштуе 300 рублёў. Пры тым, што заробак у чалавека, які выглядае, там 1300. Там 4 гады таму гэта каштавала 100 рублёў. Таму я ведаю, што адбываецца ў Беларусі. Але гэта не значыць, дарэчы, карані праблемаў, калі мы ўжо вернемся, карані праблемаў нашых і не толькі нашых у тым, што мы ўвесь час спрабуем думаць страўнікам.
І вось калі мы перастанем думаць страўнікам і перастанем хадзіць па ўласных граблях, вось тады нешта зменіцца. Вось гэтым карані праблем. Дарэчы, я з жахам даведаўся, што у Менску маладая бульба каштуе 5 рублёў. Слухайте, я зараз пайду і за 65 еўрацэнтаў набуду цудоўную маладую бульбу. Ось. І заробкі тут адразу адзначым вышэйшыя. О, што значыць перайсці на меркаванне страўнікам. Так, спадарыня Аксана? А ўвогуле гісторыя тым і цікавая, што адбываюцца нечаканыя рэчы. Мне здаецца, я перакананы, 2025 год, ён асаблівы. Гэта была перадача «Карані праблемаў». Дзякую нашым экспертам. Да сустрэчы. Счастливо. Всего доброго.